Вітаю, шановне господарство! Ви на каналі Наталі Сліж, Астрологія, Історія і рок-н-рол, або на тіктоку Астромах. І сьогодні у мене заключна частка по магії, 9 з доброї лічби, яка присвячена темі магічна помста по методу Кастаньєти. Я вирішила сьогодні порозмовляти про таке забавне питання, яке узнікає помстити і не помстити своїм ворогам, а коли помстити, то яким чином. Агульно я прихильница за того, как отпомстить и забыть, и даровать, и все. И завершить это питание. Бо коли чоловік носить внутрі себе кривду і з її нічого не робить, то у виніку він становиться вічною ахвярою і вічно скардиться, що у його таке дренне життя. І так само вот эту ідею не помстить, вот все вот это вельмі моцна актыўна педаліруюць хрысціянства. І я думаю, што гэта дрэнна, таму што правакуе беспакаранасць, што чалавек можа рабіць все, што заўгодна без абмежаванняў і нічога за гэта не будзе. Я вельмі люблю кніжкі Кастанеды і вельмі шмат чаму можна навучыцца, якраз розныя магічныя прыёмы, вельмі цікавыя. Аднак адразу скажу, што гэта не для ўсіх, таму што у першую чаргу гэта літаратура разлічана на чалавека дасведчанага, які разумее, што дзеля чаго, таму што калі ты толькі пачынаеш, не ўсе метады нават сілы хопіць выкарыстаць. Аднак пэўныя нюансы мы можам паразмаўляць, якім чынам можна помсціць па метаду Кастанеды і каму. Канешне, там гэта прадстаўлена не тым, як помсціць, а паказана з пункту гледжання ваяра, бо ўсё, што паказвае Дон Хуан, гэта шлях ваяра. А ваяру патрэбна ў першую чаргу, як майстры таго часу называюць, мець наступныя атрыбуты жыцця, як кантроль, дысцыпліна, вытрымка, пачуццё часу і воля. І ўсе гэта адносіцца да свету ваяра. А шосты элемент, найбольш важны, гэта знешні і называецца дробны тыран. І што гэта азначае? Што тыран, які сустракаецца на шляху ваяра, ён дапамагае мабілізавацца цалкам, і ўсе гэтыя якасці найлепшым чынам прапрацаваць унутры сябе і змагацца са сваёй самазначнасцю. І таму гэтыя тыраны якраз з'яўляюцца неабходнымі. Нават ён кажа, што калі ў вас няма тырана, то знайдзіце для гэтага практыкавання. Але ў сённяшні дзень мы сустракаем столькі розных людзей, якія жадаюць скампенсаваць свае комплексы непаўнавартасці і іншыя неадэкватнасці на іншых, то калі ў вас ёсць знешні вораг, то метад Кастанеды ён якраз будзе для вас. І ён прапісаны ў кнізе «Агонь знутры», і там ёсць цэлая частка, прысвечаная метаду гэтаму і як ён рэалізоўваў. Саму сітуацыю вы можаце пачытаць, як ён гэта рабіў і выказваўся. Я спынюся на асноўных момантах, якія неабходна мець на ўвазе. Ён дае вельмі класную класіфікацыю гэтых тыранчыкаў, што яны могуць быць як дробненькія, яшчэ больш дробныя. У выніку іх асноўная мэта гэтых тыранчыкаў якраз надакучваць рознымі метадамі людзям. І вось ёсць дробныя тыранчыкі, якія тэрарызуюць людзей. Ёсць яшчэ падкасты, якія прыносяць розныя пакуты і нязгоды, але непасрэдна не пазбаўляюць нікога жыцця. Ёсць яшчэ тыраны, якія бясконца раздражняюць і надакучваюць. І ёсць яшчэ тыраны, якія нас мучаюць праз жорсткасць і гвалт. Ёсць тыя, якія робяць праз стварэнне розных несумленных рэчаў. Ёсць тыя, якія прыгнятаюць журбою, якія прыводзяць ваяра ў шаленства. То есть ёсць рознага віда гэтыя тыранчыкі,
І што робіць Карлас Кастанеда? Ён прапануе класіфікацыю, прапануе метады, як з гэтым змагацца. І які стан неабходны? У першую чаргу гэта вытрымка для таго, каб кантраляваў цалкам сябе, свае эмоцыі і не мог знешнім праявам даць магчымасць гэты стан нейкім чынам змяніць. І калі ваяр валодае ў поўнай меры кантролем, дысцыплінай, пачуццём часу і вытрымкай, гарантуе тое, што ён непазбежна знойдзе таго, каго заслугоўвае, і, канешне, у бітве з тиранам ён атрымае перамогу. І якія дзеянні прапануюцца ў першую чаргу для перамогі? Это вывучыць тырана, яго псіхалагічны партрэт, звычкі і гэтак далей. Не проста вывучыць, а знайсці слабыя месцы. І у любога тырана ёсць рэчы, якія ён баіцца, што яго палохае. І чым больш ёсць такіх рэчаў, тым больш чалавек агрэсіўны і неадэкватны. Якраз слабасць многія хаваюць пад моцнай агрэсіяй. Чым больш агрэсіі, тым больш чалавек слабы і баязлівы. І апошні шлях, калі дасканала вывучаецца чалавек, то ствараецца сітуацыя, якая яго знішчыць. І прычым гэта сітуацыя прадумваецца зарання. І не абавязкова тут можна быць якраз вінаватым. А проста вот такая сітуацыя, таму што агрэсія тырана заўсёды прыводзіць да яго знішчэння. Бо зласлівыя людзі, яны не ўмеюць кантраляваць свае эмоцыі, а калі яны іх перахлёстываюць, то прыходзіцца да трагічных для іх жа саміх сітуацый. Бо што чалавек спараджае вакол сябе, тое і застаецца вакол яго. Пры гэтым адзначаецца такая рэч, хто атрымлівае паразу ў бітве з тыранам і тыранчыкамі. Гэта той, хто папаўняе шэрагі тыранаў. Той, хто дзейнічае ў гневе, без кантролю і дысцыпліны, не маючы вытрымкі. І гэта абсалютна правільна, бо калі расхістаны кантроль, калі няма увагі, то і не будзе перамогі над сітуацыяй. Гэта метода вельмі працоўная. Яна дапамагае ў многіх сітуацыях. Дапамагае выйграваць бітвы як вялікія і так і малыя. Бо самая вялікая бітва – гэта калі чалавек выйгравае бітву над сабою. І калі ты кантралюеш сябе і свае эмоцыі, ты кантралюеш сваё жыццё. І гэта вельмі цудоўная практыка ад Дона Хуана. Калі вам спадабалася, чытайце, карыстайцеся, трэніруйце сваю моц і волю. Дзякую за ўвагу.